Дорогие друзья, если у вас есть смоленские корни, и вы хотите рассказать свою историю или поделиться какими-нибудь фактами из своей жизни на Смоленщине и не только, мы приглашаем вас для съемок на нашем канале. Если вы находитесь на территории России, мы гарантируем вам вашу безопасность при съемке видео. Шановные сябры, сегодня у нас в гостях Янка. Гісторыя Янкі гэта пра сапраўдную любоў да беларускай мовы і культуры. Ён нарадзіўся ў Калінінградзе, але з малых гадоў адчуваў сябе беларусам. Праз захапленне гісторыі і архітэктуры Беларусі ён пачаў вывучаць беларускую мову, пачаў з кніг і падручнікаў, а потым паглыбіўся ў беларускую музыку і традыцыі. Для Янкі мова стала не проста сродкам зносін, а важнай часткай яго беларускай ідэнтычнасці. Так, расскажите, калі ласка, крыху пра сябе. Мяне завуць Янка. Я нарадзіўся у Расіі, у Калінінградзе, такім незвычайным, можна сказаць, рэгіёне Расійскай Федэрацыі. Маю беларускія карані і можна сказаць, што даволі розныя карані маю, у тым ліку польскія, але вельмі далёкія, таму я прызнаю, што маю, але ніколі не лічыў і не лічу сябе палякам, заўсёды лічыў, што я беларус. І так сталася, што як чалавеку, які нарадзіўся і вырас у краіне з такой звычайнай моўнай сітуацыі, для мяне было натуральна, што калі ты беларус, ты павінны ведаць беларускую мову, як расеец павінны... расеец не расеец, калі ён не ведае расейскай. То бок паходжанне так, але гэта не расеец. Тое самае з немцамі, з палякамі. І таму доўга шоў да таго, каб пачаць так грунтоўна вучыцца беларускай мове, але ўсё ж у 2013 годзе пастанавіў і проста штодня займаўся, вучыўся і так мэтанакіравана ішоў да таго, каб беларуская стала маёй штодзённай мовай, каб думкі, кантакты, ўсё было па-беларуску, нават нягледзячы на тое, што я яшчэ тады жыў у Расіі. Перад гэтым моцна паўплывала тое, што я наведваў тады Беларусь, і патроху, як для такога спачатку хлопчука, потым юнака, для мяне Беларусь усё больш і больш адкрывалася не проста як радзіма майго таты і мае сваякі там жылі, але вось як такая краіна, якая прыязная, прынамсі мне так падавалася, прыязная для мяне, з блізкай для мяне зразумелай культурай, бо Калінінградская вобласць, як я сказаў, гэта такі нетыповы рэгіён, дзе цяжка адчуць сябе такім звычайным расейцам, дзе там цэрквы з цыбулінамі, дзе балалайкі, дзе маскоўскі Крэмль. Бо да гэтага вельмі далёка ехаць, і архітэктура зусім іншая, спадчына яшчэ нямецкая, прынамсі ў тыя часы, калі я там жыў, яна лепш адчувалася, была больш заўважная. Патроху ўсё там і руйнуецца, а пасля 2014 году там ідзе такое у Калінінградскай вобласці змаганне з нямецкім, калі нейкія гістарычныя аб'екты, на якіх ёсць яшчэ нямецкія надпісы, іх або руйнуюць, або перарабліваюць, каб гэтага не было. Яшчэ такі чыннік, што для
Калінінграду і Калінінградскай вобласці значна бліжэй і прасцей трапіць было у еўрапейскія краіны, у Польшу, перш за ўсё, і у Літву. Там і былі спецыяльныя такія умовы для атрымання віз, для атрымання такіх дакументаў для памежнага руху. Вось. І я заўсёды смяяўся, калі у дзень гэтак званага свята Дня народнага единства па-расейску, калі скончыўся такі смутны час, і як у падручніках гісторыі гаварылі, што былі выгнаны з Крамлю палякі, вось такое свята. І проста ў гэтыя дні звычайна некалькі выходных, і палова, ну, гэта так перабольшана, але вельмі шмат калінінградцаў выязджалі у Гданьск, у Ольштын, карацей, у Польшчу, каб адзначыць вось гэтае свята. Гэта заўсёды было вельмі смешна. Ну, але вось такія парадоксы. Вось. Ну і неяк мне асабліва праз тое, што я цікавіўся краязнаўствам, выязджаў там то ў Польшчу, то ў Беларусь, і гэта ўсё было павязана, і там Вялікае княства Літоўскае, і каралеўства Польскае, і ўсходняя Прусія, вось гэтыя усе падзеі і краіны, яны былі не тое каб блізкія, а на слуху, і я пачаў усё больш гэтым цікавіцца. Было ў дзяцінстве таксама уяўленне, што Вялікае княства Літоўскае гэта сучасная Літва, але у гісторыі не зусім так. І чым больш я цікавіўся, даведваўся розныя факты пра гісторыю, пра там статуты Вялікага княства, пра беларускія месты, і прыязджаў у Беларусі, там адкрыў для сябе Мірскі замак, адкрыў для сябе Нясвіжскі палац. Ну, у мяне пачало так трошку прарастаць такое пачуццё нацыянальнай беларускай гордасці, такога гонару. Ну і з часам я адчуў такую вострую патрэбу вось рэалізавацца як беларуса, то бок вось я беларус, вось я ведаю гісторыю, я магу штосьці сказаць, магу прачытаць, а пазней, пасля пачатку расійскай анексіі Крыму, і калі Расія уварвалася ва ўкраіну на паўднёвым усходзе, таксама з'явілася такое адчуванне варожасці да вось такой захопніцкай палітыкі. Я ўжо не мог неяк адчуваць проста нават некамфортна, а гэта было для мяне несумленна да сваіх поглядаў і да сябе. І я пастанавіў, што хачу пераехаць у Беларусь, нават ведаючы пра палітычную сітуацыю ў Беларусі. Яна у 15-16 годзе не была ідэальнай, але ўсё ж лепш было вось у такой краіне, якая ні на каго не нападае,
нікому не пагражае знаходзіцца. Ну і калі я беларус, дзе яшчэ магу рэалізавацца лепш як беларус, як не ў Беларусі, дзе уся гэтая гісторыя, уся культура, яна там нарадзілася, яна там ува ўсіх праявах квітнела. Ну, я магу сказаць, што і цяпер працягвае існаваць, развівацца. Пастанавіў паехаць туды. І так гэта атрымалася. Не сказаць, што было проста, і сам працэс падрыхтоўкі, што трэба было знайсці нейкую працу, знайсці нейкае жытло. Дапамагло, што меў там і сваякоў. Праўда, трэба сказаць, што сваякі мае не беларускамоўныя, скажем так. Яны расейскамоўныя, трасянкамоўныя, але вось магу сказаць, што нават людзі, якія працяглы час жывуць у вось такой, якія з дзяцінства яны беларускамоўныя, але працяглы час жывуць у расійскамоўнай прасторы, яны ўсё роўна захоўваюць гэтую беларускасць у іхным вымаўленні, нават на падсвядомым узроўні. Вось гэтую беларускамоўнасць, блізкасць да культуры, яны сапраўды яшчэ штосьці, нават не штосьці, а шмат чаму могуць навучыць такіх вось як я, людзей, якія прыйшлі да беларускасці, да беларускай культуры. Вось. Свояки у вас, они на заходе ці на ўсходзе Беларусі? Яны з усходу Беларусі, з Магілёўскай вобласці. Вось, але жылі ў Менску, цяпер у Менскай вобласці. Такія усходнікі. С якімі найбольшымі цяжкасцямі сутыкаліся падчас навучання мовы? Ну, тут складана нават вызначыць. Ну, па-першае, магчыма, калі я пачынаў, гэта 12-13 год, калі я вось рабіў і першыя спробы, і вось узяўся займацца так сур'ёзна і грунтоўна, што на той момант не было такога грунтоўнага падручніку. Вось для замежніка, які можа сесці ад нуля і да пэўнага ўзроўню навучыцца. З свайго досведу магу сказаць, ну, я працягваю глядзець розныя выданні, што так, вось як, напрыклад, з польскай ці з ангельскай, ці нават з расейскай, украінскімі мовамі, беларуская мова не мае да сёння такога падручніку, які можа ўзяць там які-небудзь замежны студэнт і навучыцца. Я меў выбар. Было у інтэрнэце у вольным доступе два падручнікі. Адзін такі больш традыцыйны, афіцыйны, выдадзены, я не ведаю, можа гэта інстытут мовазнаўства выдаваў, афіцыйны правапіс, афіцыйны такі вельмі фармальны падручнік, сумная такая нудная тэорыя, мала дыялогаў, толькі нейкія тэксты для чытання. Цяжка ўявіць, што там будзе нармальная практыка маўлення. І другі падручнік, гэта не зусім прафесійны падручнік беларускай мовы, выдадзены ў Празе, называецца «Гавары са мной па-беларуску». Ён напісаны класічным правапісам, такі даволі просценькі, але там вельмі проста, дасціпна пададзеная граматыка, шмат кароткіх дыялогаў, і там так і прапісана ў пачатку, што аснова
гэтага падручніка яна скіраваная на тое, каб навучыць чалавека гаварыць. І гэта сапраўды дапамагло. М, а, Ну, на пачатку было яшчэ складана знайсці з кім пагаварыць, бо настаўнікаў у той час я не ведаў, ну і такіх кантактаў не было у самім Калінінградзе, з кім размаўляць. Я пачаў цікавіцца у інтэрнэце, шукаць розныя суполкі, тады яшчэ быў вельмі папулярны ВК. Там на самом пачатку было процьма розных суполак, часам вельмі такіх нацыяналістычных, беларускіх, радыкальных. І там патроху знайшоў некаторых такіх аднадумцаў, былі і беларусы, былі украінцы. Памятаю, было шмат такіх украінскіх аматараў моў, якія там вывучалі самыя розныя, там яны маглі і па-чэшску, і па-беларуску. І вось з такімі людзьмі я патроху пачынаў ліставацца, потым стэлефаноўвацца, размаўляць, і гэта была такая першая для мяне практыка і магчымасць наогул праверыць, ці магу я штосьці рабіць па-беларуску. Пазней я знайшоў такую арганізацыю, таварыства беларусаў Калінінградскай вобласці. І вось можна сказаць, што вось у гэтым таварыстве я трапіў у такое вельмі прабеларускае, вельмі прабеларускую супольнасць. Там і сам ейны кіраўнік гэтай арганізацыі, ён за беларушчыну. Я на пачатку баяўся, што ён будзе такі звычайны лукашыст. Вось, але не, я з ім пазнаёміўся, мы з ім паразмаўлялі, высветлілася, што я прапускаў самыя розныя беларускія падзеі, якія былі ў Калінінградзе. Там і канцэрты, прыязджалі і беларускія музыкі, рабілі невялікія, а нават і вялікія канцэрты. Потым я нават спрычыніўся для арганізацыі выступу некалькіх гуртоў у Калінінградзе. Там і дзецюкі прыязджалі, і Троіца выступала. Так, ну, і вось так пачало фармавацца маё кола беларускай камунікацыі у онлайне і у жывым жыцці, нават у Калінінградзе. То бок я стараўся пабудаваць сваё беларускае атачэнне, тое, на што некаторыя людзі скардзяцца, калі кажуць, калі іх пытаюць, што вам замінае гаварыць па-беларуску, вучыцца беларускай, што няма атачэння, але яго заўсёды можна стварыць, асабліва цяпер, калі ёсць інтэрнэт. Гэта значна прасцей. Можа, таксама складанасць, што мала сучаснага контенту. Прынамсі, тады было не так багата фільмаў, музыка была, але вось такіх фільмаў, кніг у вольным доступе было няшмат. Я нават слухаў, лавіў радыё. Можна было злавіць радыёрацыя і радыё Свабода. Перыядычна, здаецца, на кароткіх хвалях. Гэта была такая больш забава на ўдачу. То бок атрымаецца злавіць, не атрымаецца. І там я пазнаёміўся з такой праграмай «Тузін гітоў», тады была. Потым змог знайсці ў інтэрнэце і слухаць, сцягваць музыку, чым троху здзіўляў сваіх сяброў расейскамоўных, расейцаў. На пачатку на мяне глядзелі як на такога вар'ята трошку. Прасілі, калі я пачаў весці сеткі
по-беларуску прасілі хаця б рабіць нейкі пераклад на расейскую, бо нічога не зразумела, але з часам усе прынялі, супакоіліся. Ну, але з імі я не камунікую нават і сёння з тымі, з кім я яшчэ трымаю кантакт. Мы з імі размаўляем па-расейску, но гэта ніяк не замінае. А ці былі моманты, калі хацелася адмовіцца ад вывучэння мовы? Ой, ты... Не, для мяне вось адмовіцца ад беларускай мовы гэта як адкінуць частку сябе. Вось я яшчэ малы быў, калі нават навучыўся толькі чытаць, у маім пасведчанні пра нараджэнне было напісана, што тата мой беларус, і для мяне было нармальным такая думка, што ну, прозвішча ад таты і сваю нацыянальнасць я таксама выбіраю. Ну, калі ад таты, то і я. Тата беларус, і я беларус. І я вось гэта ўспрымаў, што гэта частка мяне. Беларусы па-нармальнаму гавораць па-беларуску. Прынамсі, любяць беларускую мову. І як я магу вось ужо ў працэсе, па-першае, калі штосьці ідзе складана, мяне гэта наадварот трошку заахвочвае, што ага, тут нешта не выходзіць, значыць, трэба тут яшчэ павучыцца, паўтарыць, пастарацца яшчэ больш. І неяк не гледзячы на ўсе гэтыя такія складанасці і праблемы беларускай мовы, ну, не ведаю, вось для мяне гэта частка маёй свядомасці, і як неяк сказаць, што ай, гэта не мае сэнсу, ну, тады, значыць, усё маё жыццё, усе мае перакананні не маюць сэнсу, ну, гэта занадта вялікі такі надлом будзе і для мяне, і ну, я нават не ўяўляю, што павінна адбыцца, каб я такое падумаў. А як беларусы ставіліся, што чалавек з Расіі размаўляе па-беларуску? Ой, гэта асабліва на пачатку было вельмі і прыемна, і так пацешна, калі людзі даведваліся, калі там расказвалі з кімсьці са знаёмых беларусаў, па беларускіх там крамах хадзіў, там, а вось гэта хлопец з Расіі, паслухайце, як он па-беларуску размаўляе. Мне там часта прапаноўвалі зніжкі, усе такія ў захапленні былі. Ну, на пачатку гэта таксама падабалася. Нейкага негатыву я не сустракаў, нават калі людзі не ведалі беларускай. Але з часам, калі вось для цябе гэта ўжо становіцца такой нормай твайго жыцця, што ты прачынаешся, і першая думка па-беларуску, ты пачынаеш злавацца праз тое, што з цябе робяць нейкі такі аб'ект увагі, а ты хочаш, вось, ну, можа, гэта такое суб'ектыўнае меркаванне, што людзі, якія шчыра гавораць, займаюцца беларускай мовай, там яе прасоўваюць, падтрымліваюць, іхная мара, каб беларускасць была нормаю, звычайнай з'явай, якая нікога не дзівіць. Ну, вось, там, палякі гавораць па-польску, немцы па-нямецку, чэхі па-чэшску, расейцы па-расейску. А чаму мы, беларусы, павінны быць нейкімі дзіўнымі, калі проста размаўляем на сваёй мове, якая нас адрознівае ад іншых? І ну, вось з часам гэта такая залішняя ўвага стала раздражняць. І цяпер, калі я ў Польшчы,
думаеш, ну тут столькі прыязджае замежнікаў, яны вучаць на высокія ўзроўні польскую мову, ідуць ва ўніверсітэты, вучацца на гэтай мове, пішуць навуковыя працы, і гэта нармальна. І ну, гэта не выклікае такой увагі, такога захаплення, і сапраўды мара, каб так было і сярод беларусаў. Але лічу, што на пачатку, калі чалавек толькі робіць першыя крокі, калі ён наважыўся на гэта заўсёды трэба падтрымліваць, неважна, з памылкамі, не з памылкамі. Галоўнае, ёсць ініцыятыва, ёсць нейкія дзеянні, і калі гэта сустракаеш, гэта заўсёды трэба падтрымліваць. А ці бачыце сэнс у прапагандзе беларускай мовы? Вядома, гэта трэба. Гэта абавязкова, таму што ну, ужо больш за 2 стагоддзі ідзе прапаганда, што беларуская мова гэта то яе не лічылі проста мовай асобнай. Потым яе пачалі прапагандаваць як азнаку нацдэмаў. Вось ворагі контррэвалюцыянеры, з якімі трэба змагацца, якія тут хочуць аддзяліць братнія народы. Потым з яе зрабілі мову калгаснікаў і вяскоўцаў. Апошнія 30 гадоў гэта мова пятай калёны, мова апазіцыянераў. І вядома, у такіх людзей, якія, скажем, абыякавыя, для іх, на іх это ўвесь час уздзейнічае, і ну, гэта трэба выпраўляць, што таксама цяпер заўважна, калі з'яўляюцца нейкія беларускія ініцыятывы, ці хтосьці кажа пра важнасць беларускай мовы, часта асобы, вось беларусы, у якіх яшчэ бабуля, можа і бацькі размаўлялі па-беларуску, а для іх, але ім у галаву закладзена нянавісць да ўсяго беларускага, ну нават не ненавісць, а грэблівасць і пагарда, калі яны гэта штосьці не вартае, непатрэбнае, на гэтай мове нічога нельга дасягнуць. І вось яны найчасцей самыя зацятыя такія ворагі беларусізацыі, нейкай нават не беларусізацыі, а падтрымкі беларускай мовы. Яны адразу гэта давайце спачатку з эканомікай будзем разбірацца, давайце мы спачатку гэта зробім, зараз не той час, каб займацца культурай і мовай. Вось гэта самыя такія людзі, на якіх сапраўды падзейнічала гэта прапаганда антыбеларуская. І зараз трэба на гэтых людзей ужо ніяк асабліва не падзейнічаць. Ужо прапаганда зрабіла сваю справу, але наступныя пакаленні і людзі, якія не такія радыкальныя вось у гэтых поглядах, якія вагаюцца, на іх трэба працаваць. Гэта не павінна быць чымсьці такім агрэсіўным, я лічу. Проста трэба паказваць, што гэта нармальна, што гэта мова дае магчымасці, што вяртанне да беларускай мовы гэта вяртанне да справядлівасці, бо ўсё, што накінутае гвалтам, гэта не ёсць добра. Таму абавязкова. А может, у вас есть корни в Смоленской области? Тут я не ўпэўнены. Калі яшчэ была жывая моя бабуля, якая
з Беларусі, яна неяк сказала, што вось дзесьці там на памежжы пад Смаленскам дзесьці нашыя карані. Але бабуля была чалавекам вельмі спецыфічным. Яна шмат чаго перажыла. Ну і я не магу сказаць 100%, што гэта дакладна там Смаленшчына, ці гэта Мсціслаўшчына, ці яшчэ нешта. Там наогул даволі складана, бо вось гэты падзел Смаленская і там Магілёўская вобласці, гэта штучны падзел, ён не адпавядае ніякім этнаграфічным ці якім-небудзь яшчэ падзелам, таму не магу сказаць. А ці верыце ў магчымасць стварэння Смаленскай рэспублікі? Ну, калі ёсць такі запыт сярод смалянаў, ну, чаму, я думаю, чаму не? Чаму не? Калі яны сапраўды лічаць, што яны, ну, не хачу зараз так разважаць, я не такі, можа, радыкальны чалавек і паважаю вось гэты паваенны ўклад, што ёсць тыя межы, якія ўжо ўстаяліся там паміж Беларусю і Расіяй, там Беларусю, Польшчаю, Беларусю, Украінаю, каб не перакройваць на новыя межы, нікому нічога, каб ніхто не мог сказаць, а вось гэта калісьці было наше, вяртайце сюды, бо тады Еўропа вернецца ў які-небудзь сярэднявечча ці там 18-19 стагоддзя, калі там усё ўвесь час ваявала. Але я лічу, што вось у межах адміністрацыйных, можа, з суседнімі краінамі, чаму не, вось як калісьці Югаславія, яна падзялілася у сваіх адміністрацыйных межах. І існуюць краіны, чаму не? Тое самае лічу, калі сапраўды на Смаленшчыне, там, на Браншчыне, на Пскоўшчыне людзі, яны жывуць у пэўных умовах, маюць пэўную гісторыю. Наконт мовы зараз складана сказаць, бо мы ў такім глобальным свеце жывём. І ўжо не так адрозніваецца там гаворкі той жа Браншчыны, Смаленшчыны, вельмі моцных адрозненняў няма. І калі людзі лічаць, што трэба культываваць і развіваць там сваю мову гаворку, чаму не? Ну, вось, можа быць, і новае ўтварэнне незалежнае. А можа, людзі захочуць стварыць новае ўтварэнне ў складзе якой-небудзь новай формы вось той дзяржавы, якая зараз называецца Расійская Федэрацыя, якая не з'яўляецца федэрацыяй, у такім нармальным сусветным разуменні. Таму я не выключаю. Тое самае можа быць і з Калінінградскай вобласцю. Калі так будзе, гэта павінны вырашаць людзі. Калі ёсць эліта сфармавалася, калі ёсць падтрымка і умовы для гэтага, я лічу, што прынамсі стварыць нейкую нацыянальна-культурную аўтаномію, калі не памыляюся,
Нават дзейная канстытуцыя расійскай федэрацыі не забараняе. Яна забараняе, не прадугледжвае выхаду, але гэта ўжо іншае пытанне, якое, ну, магчыма, трэба будзе вырашаць. Что ж, дзякуй, Янка. Было Вось. приемно поразмаўляць с вами. Ну, калі што, запрашайце. Добра, дзякую. Да пабачэння. Да пабачэння.